Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І сёння са мной на сувязі выдатны чалавек, настаўнік астраноміі Віктор Малышчыц. Добрый дзень, спадар Віктор. Добрый дзень. Ну, а гаварыць будзем пра што? Гаварыць будзем пра астраномію с аднаго боку, ну настаўнік же все ж таки, а с другого боку про правослаўе, ну и про школу. Справа ў тым, что Міністэрства адукацыі вынесла на абмеркаванне просто космічнай арыгінальнасці ідэю прыбраць са школьнай праграмы астраномію і замяніць яе на, цытую, асновы праваслаўнай культуры. Ну так вось про гэта і пагаворым. Спадар Віктор, скажите-ка, ласка, а все ж таки для чаго? Вот, ну, калі реально так глядзець, там, будаваць нейкія для свайго дзіцяці планы на светлую і заможную будучыню, астраномія навошта? Вось мне больш за ўсё здзіўляюць такія пытанні, якія часта чуюць бацькоў, і кажуць, што ну вось мне трэба на ЦТ майму дзіцёнку здаць, напрыклад, там рускую мову, замежную мову і матэматыку. Такім чынам ён не павінен вучыць ні літаратуры, ні беларускай мовы, ні фізікі, ні хіміі. А навошта? Таму што толькі там 3 прадметы ён будзе здаваць на гэтым ЦТ. Мне падаецца, гэта ну досыць прымітыўны падыход, таму што дзіцёнак яшчэ сам не вырашыў, кім ён хоча канчаткова стаць. У нас ж адукацыя агульная, мы павінны аб нашым свеце агульна нейкае мець уяўленне. І штосьці бярэм з геаграфія, штосьці з біялогіі, штосьці з хіміі, а астраномія, она як вяршэнне, она завяршае фарміраванне нашай светапогляду. Таму без гэтага прадмета, мне падаецца, зразумець свет, у якім мы жывем, проста немагчыма. Ну, з іншага боку, вось стала табе там 18 гадоў, ты пачаў сустракацца з дзяўчынай, павёў яе дзе-небудзь на романтычную сустрэчу пад зоркі, а не можешь рассказать, где якая, заговорить ей зубы, где якая зорка и як называется. До речі, добрый способ, гэта сапраўды прокатывае, так что подтверждаю на сабе, але гэта не самое галоўнае в астрономіі. Многие рассказывают, напрыклад, часто в интернете, там у соцсетках друкуюць якую-нибудь нероўнасць, а яшчэ з лагарыфам якім-небудзь, і кажуць, я вось усё жыццё чакаю, вось калі мне гэта ў жыцці спатрэбіцца. Ну, маўляў, што з матэматыкі нам трэба складаць, адымаць і дзяліць. Што з грашыма можна рабіць? Але ж мы ж не выкідаем усю матэматыку пасля 4 класа, хаця большасці яна не патрэбна. Тое самае з усімі астатнімі прадметамі. Без гэтага ніяк камусьці спатрэбіцца абавязкова. Ну вот такім чынам для агульнага развіцця астраномія дзецям, ну, просто неабходная. Ну і просто гэта прыгожа, скажем так. Дзе, як кажуць, па-першае, гэта прыгожа. Вот паглядзець на зорку. А па-другое, гэта перадавы край навукі. Зараз развітыя краіны трацяць каласальныя рэсурсы на касмічныя тэхналогіі, даследаванні, на даследаванні далёкага космосу. Абсалютна непрактычную галіну, якая там збожжа не вырошчвае, камбайны не будуе. Зараз апошні нобелеўскі прэміі, паглядзіце, каму даюць. Астраномам па фізіцы прэмія перападае. Зараз дзеці глядзяць безадрыўна на гэты запускі SpaceX Ілона Маска пастаянна абмяркоўваюць, яны лепш за мяне ведаюць усе гэтыя запускі ягоныя і ўсю гісторыю развіцця кампаніі. Гэта модна, прагрэсіўна, і гэта адна з самых такіх бурных навук, які бурна развіваюцца ў дадзены час. Тым не менш, вот я вярнуся яшчэ раз да гэтай тэмы. Да прыкладу, ну вот абмеркаванне такое, вот яно можа быць, там хто-то прапусціць, хто-то не, але падымецца шум, і прыйдуць прадстаўнікі, я не ведаю, там Мінадукацыі, прыйдуць та самае, вот у ліцэй ці ў школу, збяруць бацькоў і скажуць: таварышчы бацькі, вот как вы лічыце, вот патрэбна вашим дзецям астрономія, ці заменім яе на што-нибудь іншае? Вот
Ну шчыра гледзячы ў вочы, як вы думаеце, што адкажуць бацькі? Думаю, з вялікай верагоднасцю яны прыгавораць і астраномію, і хімію ненавісную ўсім, і фізіку прыгавораць, і літаратуру, і беларускую мову, фізкультуру і шмат чаго яшчэ. Я думаю, яшчэ дзяцей запытаемся, давайте, што яны хочуць вучыць. Зразумела, конечно, ёсць такая ідэя там даваць некаторыя прадметы па выбары, аднак калі мы там бацькі і дзеці цалкам можам вырашаць, што нам вучыць, дык навошта на міністэрства ўвогуле? Все-таки павінны быць прафесіяналы справы, якія загадзя могуць прадугледзець, што нам трэба, што нам не трэба, і павінны прымаць такое рашэнне. А астатні папулізм. Дарэчы, добрая ідэя, калі выносіць на абмеркаванне пытанне адмяніць астраномію і замяніць яе там нечым іншым, то чаму не вынесці пытанне адмяніць міністэрства адукацыі ці не адмяніць? Уяўляю, міністэрства выносіць такую прапанову. Я, дарэчы, не заўсёды веру, што прапановы, якія выносяцца на абмеркаванне, што яны рэальна чакаюць абмеркавання. Напрыклад, калі прыбіралі там, я ўжо не памятаю, што там яны 12-годку, штосьці яшчэ, таксама рабілася ілюзія нейкага пытання, магчыма, рашэнне даўно ўжо прынятае, проста трэба зрабіць такую бачнасць працэса. Слухайте, ну вот я памятаю, калі там нешта там пераносілі, у колькі там дзецям прыходзіць у школу, то мы памятаем, за каго гэта, хто вінаваты. Коля Лукашенко. Ну вот яму, вот ён падказаў бацьку, і бацька... Ну, можа, бацька сам вырашыў. Вырашыў, але адтуль гэта ўсё пашло. А вось гэта з астраноміяй адкуль пайшло, на ваш погляд? Цяжка на вас сказаць, таму што ў дакуменце, які надрукавала міністэрства, толькі прапановы, нават дзіўна. Зараз я ведаю, што рыхтуецца новае выданне падручніка па астраноміі, удасканальваецца, там шмат было памылак, іх кажуць, што павыпраўлялі ўсе. Таму ніхто не чакаў, што хтосьці хоча прыбіраць. Відаць, вось зненацку нешта здарылася. Коля ж не дарос до 11 класа яшчэ, так? Здаецца, не. Так што, звычайна, гэтыя праблемы ўзнікаюць па меры пераходу Колі ў кожны клас. Як дайдзе до 11, астраномію яшчэ раз будзем абмяркоўваць. Магчыма, будзе нагода яшчэ раз сустрэцца, але... Наколькі ўсё ж такі, ведаючы, што былі і раней праблемы вось у школе з такім прадметам, як астраномія, наколькі нечакана, што сама гэтая ідэя адмены вот гэтага прадмета, яна ўзнікла наноў? Я думаю, што тут ідэя неяк знізіць, можа быць, нагрузку на школьнікаў. Але я вось параўноваю, памятаю тыя прадметы, якія былі ў мяне ў школе, і там колькасць гадзін з цяперашнімі, кажу, і гэта ўрэзалі, і гэта ўрэзалі. У мяне матэматыкі, і літаратуры, і мовы было больш. Так, здаецца, так тую нагрузку ўжо ўрэзалі. Дзеці павінны крышачку здыхнуць палёгкай. Тым не менш, у нас, дарэчы, ніколі не вісела пагроза, ні на астраноміі той же самае. Суседзі нашы расіяне калісьці ў пачатку 90-х яе прыбралі, і тое цяпер зразумелі, што якая ж іх касмічная дзяржава, калі нават пра космас не гавораць у школе. Яны вярнулі гэту школьную праграму. У нас такое пытанне пакуль не ўзнікала. Дарэчы, не адна ж астраномія. Чарчэні ж таксама зараз пытанне ставіцца. Яго ўжо выкідалі са школы, потым вярнулі недаўна ізноў, і цяпер ізноў ставіцца пытанне, ці прыбіраць яго, ці пакідаць на факультатыў. Ну, а такім чынам, ўсё ж такі, я так разумею, што нечаканая даволі для вас была гэтая ініцыятыва прыбраць, я акцэнтую на гэтым, прыбраць астраномію. А наколькі нечаканым была прапанова, на што яе замяніць? Ну, па-першае, скажу, што все-таки не будзем крывей душою, там не ідзе гаворка пра замену. Астраномію хочуць прыбраць з 11 класа. Ёсць такая вось варыянт. Там ёсць 3 варыянты. Гэта пакінуць, які ёсць адзнакамі, інтэграваць у курс фізікі часткова і пакінуць факультатыў. А асновы праваслаўнай культуры, пра іх ужо вельмі даўно ідуць размовы, але іх хочуць уводзіць ці ў пачатковай школе, ці ў 5 класе. То бок гэта не замена, гэта, скажем, две розных рэчы. Там ж яшчэ вось і чарчэнне, і этыка, і псіхалогія сямейнага жыцця таксама абмяркоўваецца увядзенне ці прадмета, ці факультатыва. Слухайте, але вот ўсё ж такі вот недапрацоўвае, я так думаю, ўсё ж такі Міністэрства адукацыі замяніць астраномію на асновы праваслаўнай культуры, ўсё ж такі это было б вот, ну, неяк так прыгожа. Там нейкія там касмічныя далі, і тут нешта такое звязанае з нябёсамі. Ну, небёсы ўсё-такі розныя ў астраноміі, так і ў веры. Але пытанне веры, яны настолькі сугуба індывідуальныя, у кожнага нават свае часам. Я не ведаю, як гэта можна фармалізаваць, каб гэта можна было выкладаць. Гэта раз. Ну, а па-другое, у нас ж не моно... Скажем, не одна рэлігія у нас, хоць, конечно, праваслаўе дамінуе, што рабіць іўдэям, мусульманам, каталікам. Давайте вось на гэта пытанне больш падрабязна. Як настаўнік,
як чалавек, які працуе з дзецьмі і ведае іх, як вы лічыце, увогуле у сучаснай беларускай школе павінны быць вот такі прадмет, як асновы праваслаўнай культуры? Я лічу, што школа павінна быць светскай. Можа быць, дзесьці, мы ў школе праходзім там асновы рэлігіі ў курсе той же самай гісторыі, як у кантэксце сусветнай культуры дзеці павінны ведаць пра гэта ўсё. Але не больш чым там па адной гадзіне, па адным уроку на кожны з асноўных рэлігійных цячэнняў цэлы прадмет, гэта я лічу, што не павінен быць. Больш таго, у нас храмы цяпер любых канфесій ёсць на кожным кроку. У некаторых вёсках бывае, што ёсць царква, школа няма нават. Таму няма ніякіх праблем свайго дзіця даць у нядзельную школу пры бліжэйшай царкве, і там няхай вывучае аснову праваслаўнай культуры. Ніхто тут не будзе ўшчамляцца. Наколькі я ведаю, калі не памыляюся, вы пратэстант? Каталік. Каталік. Не пратэстант. Каталік. Ну, тым лепш. А калі, скажем, будзе прапанова увесці асновы каталіцкай культуры? Вот таксама буду супраць. Ёсць касцёлы, пры якіх працуюць нядзельныя школы, усё там раскажуць. Гэта не павінна быць пытаннем школы ўсё ж такі. І гэта пытанне веры, калі у чалавека ёсць глыбокая вера ў гэтым накірунку у бацькоў, у дзяцей, няхай тады ідуць. Але у школе ж фактычна гэта з'яўляецца абавязковым. Сілай насаджаць гэта толькі выключна нейкі пратэст. І яшчэ больш разбурыць рэпутацыю нашага міністэрства. А калі ўсё ж таки уявіць сабе, што вот гэтая ініцыятыва пройдзе, увядзенне, я маю на увазе вот этих асноў, вы вот, я так разумею, што калі нейкі такі прадмет выкладаюць, павінен быць нейкі падручнік. Можа, вы чулі што-нибудь про такі? Я такого не чуў, я ж не працую ў міністэрстве, гэта ідэя зусім не са мной. Мала ли, можа, вам уже там праграма, падручнік, усё гэта будзе неяк фармалізавана. Мама трапляла ў рукі, уже там палісталі, маглі б зараз там рэцэнзію даць. І хто гэта будзе выкладаць? Вот таксама цікава, магчыма, хтосьці з персанала праваслаўных храмаў, альбо святары, альбо спецыяльна навучаны людзі, там катэхеты падрыхтаваны для працы ў нядзельных школках. Я нават не магу сабе такога і уявіць. Аднак просто цяжка дзецям расказаць пра нейкую ісціну. Я магу, напрыклад, расказаць пра тэарэму Піфагора, і нельга сказаць, я не веру ў тэарэму Піфагора, но яна тэарэма і ўсё, яна даказаная. А калі казаць пра веру ў Бога на уроках, то тут у кожнага можа быць сваё меркаванне, сваё адчуванне. Таму я нават не ўяўляю, як гэта фармалізаваць, як гэта вось неяк выкладаць потым як нейкую ісціну. Вось, дарэчы, Юрый Чыромухін піша: наколькі я памятаю сябе ў школе, праўда, даўно гэта было, астраномію не ўмелі цікава выкладаць, і ніхто не вучыў і не ведаў. Гэта было штосьці кшталту пення ў пачатковых класах. Правда, далей піша, што асновы праваслаўя, якія я сабе ўяўляю у сучаснай школе, гэта яшчэ больш фармальная і бессэнсоўная рэч. Так вось, я да выкладання астраноміі. Усё правильно сказали. На жаль, я сустракаю вельмі шмат ужо тых, хто скончыў школу, якія з захапленнем расказваюць, якія былі класныя урокі астраноміі, але вельмі часта чую, настаўнікі фізікі, якія выкладаюць астраномію, просто не хочуць вучыць гэты прадмет. І ёсць такая праблема: не хапае кваліфікаваных кадраў, не хапае там, можа быць, якасных падручнікаў. Але гэта не праблема самога прадмета. У нас, я ведаю, што не хапае нават пісьменных настаўнікаў у пачатковых класах, якія часам выпраўляюць правільныя рэчы на памылковыя сваім дзецям. Гэта агульная праблема ўсёй адукацыі. Атрымліваецца так, што настаўнік фізікі выкладае яшчэ і астраномію, а не такі вот вузкаспецыялізаваны настаўнік астраноміі. У іх так звычайна настаўнік фізікі, астраноміі, фізікі, інфарматыкі. Толькі астраномія настаўнік я ледзьве не адзіны на горад Мінск. Боже, унікальны вы чалавек. Не, я фізік таксама па адукацыі, просто што вось... Ціха, маўчыце пра гэта. Будзеце унікальным чалавекам, адзіным чалавекам вузкаспецыялізаваным. Так, Урис Груган, выбачайце, калі неправільна прачытаў, дзецям патрэбны навуковыя веды, а не рэлігійнае цемрашальства. Любая рэлігія выхоўвае рабоў. Тут уже наконт гэта, а ўсё ж таки наконт астраноміі. Так, і ўсё, бачыце, людзям ўсё ж таки не падабаецца сама ідэя увядзення нейкага такого рэлігійнага аспекту ў навучанні іх дзяцей. Я нават не ведаю, як быць з прадметам і этыка псіхалогія сямейнага жыцця. Там таксама столькі спрэчных дыскусійных пытанняў. Але, напрыклад, я бы такі прадмет, як факультатыўны, з радасцю разглядаў бы. Хто хоча, няхай сабе яго наведвае. Тут думаю, што...
может быть. Ну, тым не менш, вот Татьяна Русинович піша, што я лічу, што астраномію трэба вывучаць факультатыўна. Каму гэта цікава, хай вывучае. Такое таксама мае права меркаванне існаваць, конечно. Я паколькі настаўнік астраноміі, я не магу пра гэта разважаць зусім так з боку, без ніякай зацікаўленасці ў гэтым. Я не сказаў бы, што просто трэба вынесці на факультатыў, таму што я бачу, што у людзей зусім няма нават базавага часам уяўлення аб тым свеце, у якім мы жывем. Людзі там часам не ведаюць, чаму мяняецца дзень і ноч, мяняецца поры года. Здаецца, зусім дзіўныя рэчы. Гэта ж таксама пытанне, якія вырашае астраномія. Але я гатова, напрыклад, дапусціць, што можна даць такі класам фізіка-матэматычнай накіраванасці. Беда ў тым, што у нас, па-моему, профілі таксама спрабуюць все больш і больш знішчаць, школу все больш ураўноўваць. Дмітрий Колбаў удакладняе, я так разумею, замест астраномію ўводзяць тэалогію. Дмітрий, гэта мы тут крыху, так бы мовіць, зманіпулявалі, як ужо патлумачыў вось наш госць. Справа ў тым, што астраномію хочуць проста адмяніць, а вось гэтыя асновы праваслаўнай культуры увесці, ну, не замест астрономии, а ў малодшых класах, то есть это как бы не ўзамен адно да другога, а просто вот одно у старшакласнікаў, так бы мовіць, прыбраць, а малодшым класам дадаць вось гэтую тэалогію. А сапраўды, такое вот дзіўная назва праваслаўнай культуры, можа быць, прасцей і больш сумленна было б сказаць, вот мы вам тут тэалогію будзем выкладаць. Не, ну калі гаварыць увогуле там пра асновы рэлігіязнаўства, гэта складаны досыць прадмет, ён не пойдзе маленькім дзеткам, гэта не раней 11 класа, але паколькі ўсё ж таки там хапаю іх і так прадметаў, напэўна, гэта для вузаў, для пэўных спецыяльнасцяў. Самыя азы гэтага мы праходзім у школе, мы асновы хрысціянскай культуры і ў літаратуры праходзім, і ў гісторыі мы гаворым пра ўсе сусветныя вядомыя рэлігіі, так што асноўныя веды дзеці пра гэта ўсё маюць. Цэлы асобны прадмет тэалогіі, там ці рэлігіязнаўства ў школе дакладна будзе лішнім ужо. Вы вот сказали про тое, што вы супраць таго, каб нейкія рэлігійныя аспекты ўводзіліся ў школьнае навучанне, маўляў, ёсць розныя там нядзельныя школкі, такія рэлігійныя, можна туды вадзіць людзей, дзяцей, калі хтосьці вот хоча гэта рабіць, а хтосьці скажа, ну, мне тут няма калі вадзіць дзяцей там па нядзелях у нейкія там асобныя школы, а так вот будзе ў іх там нейкай такі прадмет на полуфакультатыўны можа быць, але затое яны хаця б будуць ведаць там, калі у нас якія рэлігійныя святы, будуць троху тут разбірацца, калі раство, калі там яшчэ што, ну і хоць нейкая карысць. Ну, я думаю, што ад астраноміі вашай такой ніякай карысці. Не можа быць, каб у нядзелю не было там часу звадзіць на заняткі рэлігійныя, паколькі калі этот чалавек сапраўды вернік, ён у нядзелю ходзіць у храм. І разам з паходам у храм ён можа схадзіць у нядзелю. Я не вернік, да прыкладу, ну але не супраць таго, каб маё дзіця там, скажем, разбіралася трохі дзесьці вот этих, не было глыбока ў рэлігіі, а ну вот хаця б на ўзроўні ведаць, калі там якія там святы гэтыя будуць. Ну, вы можете гэта жадаць, і вы нават можете гэта прапанаваць міністэрству, там ёсць адпаведны адрас. Я вас сваё меркаванне выказаў, што не падтрымліваю такі варыянт. Але калі ёсць такія людзі, якія зусім не могуць у нядзелю завесці дзіцёнка да нядзельнай школкі, а хочуць, каб гэта прыйшло ў агульнаадукацыйную школу, ну што ж, маеце права выказаць сваё меркаванне, вас таксама могуць пачуць. Дарэчы, ўсё ж такі вот мне ўсё цікава гэты момант з ну, жаданнем Міністэрства адукацыі увесці такі прадмет там, хай не наўзамен там нейкага, а ў дадатак саму гэтую вот асновы праваслаўнай там культуры ці яшчэ чаго дзецям. С аднаго боку мы пастаянна кажам пра тое, што ў нас светская дзяржава. Нават вот кіраўніком Міністэрства адукацыі прызначылі так чалавека с таким добрым камуністычным бэкграундам. Вось мяне таму і здзіўляе, дарэчы, што І міністэрства... гэты чалавек вот з камуністычным бэкграундам, у якога і кіраўнік прэс-службы таксама з тых жа самых партыйна-камуністычных структур, вот, і яны лабіруюць такую дысцыпліну. Неяк дзіўна, мне падаецца. Ну, нашы камуністы, прынамсі, вось гэтыя афіцыйныя камуністы, ніякія не камуністы, звычайныя прыстасаванцы, якія, ну, у дадзеным выпадку камунізмам прыкрываюцца. Скажуць, змагайся з цэрквем, будуць узрываць храмы,
скажуць маліцца і будуць лбы расшыбаць а падлогу гэтых жа храмаў, так што гэта пытанне яны не ідэйныя камуністы, таму гэта не дзіўна такое рашэнне. Але мы ведаем цудоўна, што супраца з самай папулярнай канфесіі, у нашым выпадку з праваслаўнай царквою, адкрывае яшчэ одну лазейку прасоўвання сваёй ідэалогіі. Мы цудоўна ведаем сімбіоз дзяржаўнай ідэалогіі беларускай праваслаўнай царквы, на жаль, за што многія праваслаўныя вернікі крытыкуюць сваю ж царкву. І таму думаю, што такі крок можа стаць лагічным. Добра, каб мы яго не дапусцілі. Давайте больш сур'ёзнай, бо мы так з вами тут що там хіханькі-хаханькі там патроліць міністра, гэта мы, конечно, любім, але больш сур'ёзнае. Як вы лічыце, у дадзенай сітуацыі нейкім чынам, калі вот вы ўсё ж таки пераконваеце вам, што хаця б для таго, каб нашы дзеці раслі усебакова адукаваныя і ведалі, дзе якая зорка на беларускім небе ў гэтым беларускім касмічным сусвеце знаходзіцца, як называецца, каб астралогію не астраномію. А то ўвядуць астралогію. Каб астралогію не прыбралі са школы. Вот што рэальна мы можам зрабіць? Ну, я думаю, што вось якраз той інфармацыйны шум, які падняўся учора, сёння, гэта самы лепшы варыянт. А ён дапаможа вот у нашай краіне, у нашай сітуацыі? У нас незалежных СМІ, як быццам бы ніхто не заўважае, але іх вельмі баяцца, кожнай іх публікацыі. Іх чытаю з упаеннем, усё сарціруюць, мы больш чым упэўненыя. Пісьмова наша звароты, можа быць, слаба паўплываюць, а вось шуміха, якая падымаецца ў прэсе, якраз можа вельмі паўплываць на прыняцце когосьці рашэння. Таму я думаю, што до нас прыслухаюцца з большым імпэтам у такім выпадку. Я заўважу, што на тых сайтах, дзе ёсць зараз каментары не закрыты, дзе ёсць абмеркаванне, галасаванне, чытачы таксама падтрымліваюць, што тыя навукі, якія зараз выкладаюцца, павінны застацца ў школе. Новаўвядзенні, досыць все сумнівныя. Многія настаўнікі мне такі кажуць, што не ўсё ў нашай школе ідэальна, але пакіньце вось зараз іх ёсць, хопіць вам гэта і рэфармаваць. Можа быць, пакуль хоць трошкі працуе, няхай яно так і працуе. Ну так, сапраўды, я, нягледзячы на тое, што вельмі шкадую там вот дзяцей, калі ў іх там шмат урокаў, плюс яшчэ там дадатковыя заняткі, там кожны ж хоча яшчэ і пасля урокаў нейкую дадатковую там, я не ведаю, англійскую, маляванне, спевы, танцы, спорт. Хадзіць дзецям, конечно, цяжка, але нягледзячы на гэта, я ўсё ж таки за тое, каб астраномія заставалася сярод тых прадметаў, якія дзеці будуць вывучаць. Абсолютно падтрымліваю, бо мы, напрыклад, чытаем пра Антарктыду. Мы наўрад ці паедзем з вами тую Антарктыду. А чаму мы пра яе чытаем? Таму што проста ў чалавека ёсць жаданне ведаць, хочацца зразумець сваё месца ў свеце. Так вось геаграфія нашы веды пашырае на шарик дыяметрам 12 з нечым тысяч кіламетраў. Астраномія наша уяўленне в свеце пашырае на мільярды светлавых гадоў. Гісторыя дае там некалькі тысяч гадоў туды назад па часе. Ізноў-такі, што там той Міндох там недзе быў каранаваны ці не каранаваны? У нас тут іншы каранаваны ёсць. Усё роўна нам гэта хочацца ведаць. І астраномія пашырае веды ў часе таксама на мільярды гадоў туды-сюды, просто дае нам зразумець, дзе наша месца. На самай справе нават самы такі кансюмерысты, якія там думаюць толькі пра спажыванне і зусім не пра высокія матэрыі. Яны дзесьці ў глыбіні душы таксама думаюць пра той свет, дзе жывуць. І добра бы, каб мы маглі падзяліцца з людзьмі нашымі ведамі аб гэтым. Ну так, безумоўна, падыход такі, што нам тая астраномія, што яна дасць, там, ведаеце, можна так і пра любы, як вот вы правильно заўважылі, прадмет сказаць, а што нам тая фізіка, пра нейкія законы фізікі, калі ў нашай краіне інагда не да законаў вообще. Вось, законы фізікі парушыць не ўдаецца, і таму яны не зусім угодны ў нас так. Такім чынам, выказваем сваё меркаванне, што дзецям ўсё ж такі астраномія патрэбная. Будем спадзявацца, што застанецца яна ў школьным курсе. А адзіны ў Мінску вузкаспецыялізаваны астраном... Не адзіны, але рэдкі. Рэдкі. Ввогуле такі, як зорка Венера рэдкая такая. Дзякуй вялікі. Ну што ж, на гэтым, я думаю, мы скончым наше абмеркаванне. Калі вы... супраць ці за нашай пазіцыі, таму што я Віктара Малышчыца падтрымліваю, можете выказвацца ў каментарах, у нас усё адкрыта. Я думаю, што хай там пачытаюць і прымуць рашэнне, пажадана сыходзячы з выказанага народам меркавання, а не
кім-нибудь там іншым. Дзякуй вялікі. Настаўнік астраноміі Віктор Малышчыц, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.